Раз и раз. Чувать? Пане Езу Христе, дякуем Табе за эту ахвяру, которую Ты учинил 2000 год тому, за цену, которую заплатил. Послание до римлянаў кажа нам, что Твоя пролитая кровь – это доказ любви Бога Отца до нас. Наўрад ці хто згадзіцца памерці нават за праведнага. Христос отдал свое жыццё за нас, калі мы были грешниками. Так кажа послание до римлянаў. И это есть процесс доказу, что мы в очах Божьих вартыя великой цены. Пане Езу, дякуем Табе за эту ахвяру и просим об Твоей милости, каб мы здольныя были принять яе. Няхай Твой Дух Святы пераканае нас, что мы вартыя ў Твоих вачах, что мы каштоўныя для Цябе, что Ты сапраўды заплатіў за нас вялікі доўг. Стацыя першая. Езус осуджаны на смерть. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Так часто нам здараецца осуджать іншых людей за грахи, которые робят, за зло, которое робят. Святое Писание вучыць нас, Христос вучыць нас, каб мы не осуджали, каб нас не осудил Бог Отец. Французский письменник Виктор Гюго писал: «Я адмаўляюся разбираться ў граху, пакуль не ўбачу ўсёй сцежкі. Чаму дайшло до граху? Што сталася прычынай?» Это вельмі мудра, потому что люди часто не просто так грашаць. Яны выхаваныя, яны не бачылі нічога светлага некаторыя. Некаторыя не мелі шансаў пазнаць праўду Божую. Таму у посланні апостола Петра написано, что суд Божий перш за ўсё пачнецца з дому Божага. Не з тых, которые, як мы лічым, з'яўляюцца бязбожнікамі, которые не имели шансов познать правду Божьих, а с тех, которые имели шансы великие. Господь забороняет нам судить, бо мы не ведаем намеров сердца, не ведаем, чым человек кіраваўся, як жил. Калі глядеть сугубо по закону, то Христос, которого судить Пилат, он порушил як минимум два правила
за которые павінны былі пакараць смерцю. Ён назваў сябе каралём, гэта значыць, ён узурпатар свецкай улады, гэта палітычны артыкул. Ён назваў сябе сынам Божым. Гэта святататства, гэта рэлігійны артыкул. Паводле двух гэтых артыкулаў яго судзілі, асоба не разбіраючыся, як там было на самой справе. У гэтай стацыі молімся, каб мы навучыліся глядзець глыбей, далей, каб не судзілі паспяхова людзей. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuйся над нами. Стацыя другая. Езус бярэ крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. образ крыши Богу свою, свет отлупил. Мы часта разважаем, што гэты крыж, который взяў Пан Езус, гэта грэх усяго свету. Гэта наш таксама асабісты грэх. Пан Езус у Евангелі сказаў: «Хто не бярэ свайго крыжа, а ідзе за мною, той мяне не варты». Як жа часта ёсць спакуса якраз такі найменш глядзець на свой крыж, скарэй глядзець на праблемы іншых людзей. Мы часта гатовыя іншым дарадзіць, мы гатовыя іх ратаваць, гатовыя часам свой час ахвяраваць, каб ратаваць іншых, абы не займацца сабою. Пан Езус кажа: «Хто не бярэ свайго крыжа і не ідзе за мною, той мяне не варты». Пане Езу, у гэтай стацыі просім, каб мы навучыліся глядзець перш за ўсё на тое, да чаго Ты нас прызываеш. Каб мы не ўцякалі ад першасных нашых абавязкаў, ад нашых абавязкаў у сям'і, там, дзе мы працуем, дзе пражываем, каб мы перш за ўсё неслі адказнасць за сваё духоўнае жыццё, а пасля ўжо за іншых. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuйся над нами. Стацыя трэцяя. Езус падае першы раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Образ крыши Богу свою, свет отлупил. Гэты крыж, который ўзяў Пан Езус, пад которым падае цяжар гэтага свету, граху гэтага свету і нашага граху. Першае падзенне. Першы грэх, цяжкі грэх, который многа здараецца многім, ён не проста так з'яўляецца. Заўсёды ёсць прычыны, которые вядуць да граху. Заўсёды ёсць дробныя прычыны, на которые мы не звяртаем увагі. Няма такіх людзей, которые, напрыклад, адразу пачалі спорна. Усё пачынаецца з дробязі.
думак, фантазій, эротыкі, фільмы, сцэны. Пасля ўсё глыбей і глыбей. Падобна, калі д'ябал спакушае Каіна, забойства не адразу адбылося. Найперш была зайздрасць, сум, нейкія перажыванні, нейкая трывога. Бог папярэджваў Каіна: грэх ляжыць каля тваіх ног, пануй над ім. Каін не зрабіў ніякай высновы. І так ёсць з любым грахом. Перш чым прыйдзе цяжкі грэх, усё пачынаецца з дробязяў, з думак, з жаданняў, з нейкай ляноты. У гэтай стацыі просім Цябе, Пане Езу, аб Тваёй мудрасці, каб мы навучыліся стратэгічна глядзець, бачыць грэх раней, чым ён прыйдзе, прадугледжваць, што можа быць. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Ty za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, Змилуйся над нами. Стацыя 4. Пан Езус сустракае сваю маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Бог раскрыше муку свою, свет отлупил. Гэтая сустрэча з маці. Марыя не галасіла, Марыя не пераконвае Езуса: адумайся, няхай зменіцца нешта. Марыя салідарная з ім, Марыя спачувае, Марыя ведае, што па-другому быць не можа. Спаўняецца ёйнае пророцтва, которое было сказанае ёй Сімеонам тады, калі Езуса ахвяравалі ў святыні. Тады старац Сімеон і прарок сказаў ёй: тваё сэрца праб'е меч, каб наяў выйшлі намеры многіх. І вось яны выходзяць, гэтыя намеры. Людзі, которые так радасна віталі Хрыста пры ўездзе ў Иерусалим, которые ели хлеб, который ён размнажаў, бачылі многія цуды. Лідары рэлігійныя, которые з ім дыскутавалі, слухалі, цяпер нікога няма. Усе разбегліся, здрадзілі, крычаць укрыжуй. Вось так выявіліся намеры, скрытыя. Пророцтва Сімеона споўнілася. Марыя ведае, што по-другому быць не можа, Христос павінен выканаць гэтую місію. У гэтай стацыі просім Цябе, Езус, за ўсіх маці, каб мелі мудрасць, каб не толькі эмацыйна вырашалі праблемы сваёй сям'і, каб мелі мудрасць ад Святога Духа, каб паступалі правільна. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Тымі жанчынамі, і благаслаўлёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Ty za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłuj nad nami. Стацыя 5. Сымон Кірынеец дапамагае Езусу несці крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Бог раскрыше муку свою, свет
Пісанне кажа нам, што нейкі Сымон Кірынеец, вяртаючыся з поля, быў мімалётным сведкам гэтай трагедыі, што адбываецца. Яго прымусілі несці крыж. Нібыта ўсё выпадкова. Але для веруючага чалавека няма такога паняцця выпадкова. У нашым жыцці выпадкова нічога не адбываецца. Людзі светскія, людзі гэтага міра гавораць пашчасціла, пранясло. Многія з нас чулі ці часам чуюць у Евраопце: «Возьмите товар удачи». Для Божага чалавека такіх паняццяў пранясло, пашчасціла, такіх паняццяў няма. Ёсць провід Божы, который дапускае, не дапускае. Бог благаслаўляе альбо не благаслаўляе. І гэты чалавек, Сымон Кірынеец, ён не выпадковы. Традыцыя кажа, што ён бацькам быў Александра і Руфа. Чаму яны ўзгадваюцца? Таму што вялікая верагоднасць, што гэта былі хрысціяне. Вялікая верагоднасць таго, што Сымон Кірынеец праз гэтую гісторыю сам пакаяўся, дайшоў да веры, і ўся ягоная сям'я. Выпадковым у Бога нічога не бывае. Просім Цябе, Пане Езу, каб мы навучыліся глядзець па-божаму, бачыць Твой провід, бачыць Твою прысутнасць у кожнай хвіліне нашага жыцця. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Ty za nas cierpiała rana. Jezu Chryste, zmiłuj-się nad nami. Стацыя 6. Вероніка вытирает твар Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Образ крыши ногу свою, свет откупил Ты. Такі просты жест. Вероніка вытерла твар, помогла зняволенаму. І традыцыя кажа, што Господь яе ўзнагародзіў гэтым цудам. Яго аблічча адбілася на гэтай хусце. Што зрабіла Вероніка? Вельмі простую рэч, вельмі важную. Яна не была абыякавай. Ёсць вядомая прыпавесць у 25 раздзеле Евангелія ад Матвея, калі Пан Езус прадказвае апошні суд і кажа такія словы: «Я быў галодны, вы мяне накармілі. Я прагнуў, вы мяне напаілі. Я быў хворы, вы адведалі мяне. Я быў у вязніцы, вы прыйшлі да мяне. Тое, што вы зрабілі аднаму з гэтых меншых, вы зрабілі мне». І далей Пан Езус працягвае: «Калі не прыйшлі, не адведалі, не накармілі, значыць, вы мне гэтага не зрабілі. Ідзіце ад мяне прэч, я вас не ведаю». Што дрэннага мы робім, калі мы жывём па прынцыпу «мая хата з краю, мяне сваё жыццё ні ва што не ўмешваюся»? Нічога дрэннага мы не робім. Мы не забіваем, мы не гвалцім, мы нікому нічога дрэннага не робім. Мы проста абыякавыя. І вось за гэту абыякавасць Пан Езус кажа: «Я не ведаю, хто вы такія». Грэх абыякавасці вельмі страшны грэх. Магчыма, не меншы, чым блуд, ці магія, ці забойства. Грэх халоднага сэрца вельмі страшны грэх.
Няма нічога страшнейшага, чым абыякавыя пасіўныя хрысціяне, занятыя самі сабой. Просім у гэтай таямніцы, у гэтай стацыі, которую разважаем, просім Цябе, Пане Езу, каб мы мелі гарачыя сэрцы, каб не былі абыякавыя да людзей вакол нас. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Тымі жанчынамі і благословлены плод лоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Ty za nas cierpiła rana, Jezu. Христе, змилуйся над нами. Стацыя 7. Езус падае другі раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Obraz kryszy Bogu swego, świata zgubił Ty. Другое падзенне – гэта вобраз чарговага граху. Многім з нас гэта здараецца. Вельмі цяжка зграшыць першы раз. Это страшна. Это катастрофа. Зграшыць другі раз крыху прасцей. 5-й раз яшчэ прасцей. 10-й раз нам здаецца, што гэта ўжо нават не грэх і не праблема. А 20-й раз гэта ўжо норма. І так дзеецца з грахом. Калі мы дазваляем пагуляцца з д'яблам, паказваючы яму палец, ён хапаецца за руку і ўцягвае чалавека, і чалавек становіцца сляпым. Знікае сумленне, гэтая вастрыня, гэтая боль сумлення. І тое, што для чалавечай цывілізацыі яшчэ некалькі год назад было трагедыяй, сёння гэта норма. Так дзейнічае грэх, так засасвае балота. Просім у гэтай стацыі, просім Цябе, Пане Езу, каб мы своечасова умелі спыняцца, пакаяцца, каб не апраўдвалі грэх, каб глядзелі не катэгорыямі чалавечай логікі, а Тваімі вачыма называлі грэх не тое, што нам здаецца грахом, а тое, што Ты называеш грахом. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Ty za nas cierpiła rana, Jezu Chryste, zmiłujся nad nami. Ty za nas cierpiła rana, Jezu Chryste, zmiłujся nad nami. Стацыя 8. Пан Езус уцешае жанчын. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Obraz kryszy Bogu swego, świata zgubił Ty. Крыху дзіўна называецца гэтая стацыя. Езус суцешае жанчын. Нібыта выглядала, што гэта яны яго суцешаюць. Гэта яны плакалі. І пачулі вельмі дзіўны каментар. Плачце не па мне, плачце па дзецях вашых. Добра падумаўшы, ну так сабе гэтае суцяшэнне. Тое, што гаворыць Бог, што ёсць праўдай, нават калі Гасподзь паказвае нам наш грэх,
і нам гэта не падабаецца, гэта ёсць праяўленнем любві Божай. Пан Езус не прымае проста слёзаў, проста спачування, яму трэба больш, яму трэба праўда. Ён ёсць самой праўдай. Ён звяртае жанчынам увагу на іх праблемы, на іхныя сем'і. Ён не прымае проста іхных слёзаў. Пане Езу, навучы нас усялякую Тваю навуку, ці яна прыемная, ці непрыемная, прымаць з веры як праяўленне Тваёй любві. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Тымі жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грішных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Ty za nas cierpiła drana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стацыя 3, стацыя 9, Пан Езус падае 3 раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Obraz krzyży Bogu swaju, świat odkupił. Калі мы грашым так шмат, бясконца, даходзіць да такога моманту, што недзе ўжо і волі чалавека няма, і мы гэты працэс называем залежнасцю. Гэта залежнасць ад алкаголю, ад наркотыкаў, ад порна, ад інтэрнэту. Калі чалавек не мае сілаў сказаць «не», ён ужо жыве па інерцыі. Магчыма, калі пачынаўся грэх, там быў цяжкі грэх, а цяпер гэта ўжо па цячэнні, па інерцыі. У гэтай стацыі, Пане Езу, давяраем Табе гэтыя залежнасці, з которымі мы сустракаемся, асабліва залежнасць алкагалізма. Прашу Цябе, Пане Езу, не толькі за тых, хто залежны ад алкаголю, але за іхныя сем'і. Як жа часта, гледзячы на алкаголіка, мы не бачым, што самі даўным-даўно нам трэба помач. У рэабілітацыйных цэнтрах, дзе лечаць алкаголікаў, часта просяць, каб прыехала сям'я, таму што ім таксама трэба помач. Яны самі ўжо даўно не спраўляюцца. У гэтай стацыі прашу Цябе, Пане Езу, за залежных і за іхныя сем'і, аб мудрасці Тваёй, аб жаданні працаваць над сабой. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Ty za nas cierpiła drana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стацыя 10. З Езуса здзіраюць адзенне. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Obraz krzyży Bogu swaju, świat odkupił. Вобраз здзертага адзення з Пана Езуса – гэта вобраз здзекаў. Падчас крыжовага шляху гэтага ўсяго працэсу Пан Езус не адзін раз перажываў здзек. Яго апраналі ў пурпур, складалі вянок, цярнёвы на яго галаву, кленчылі перад ім, збівалі яго, смяяліся. Адкуль узнікае гэтае жаданне прыніжаць іншага чалавека і радавацца з яго прыніжэння? Гэтае жаданне ёсць у дарослых людзей,
Але парадаксальна яно ёсць у дзецях. Дзеці ў школе умеюць здзеквацца адзін з аднаго. Адкуль узнікае гэтае жаданне здзеквацца з жывёлаў, мучаць іх, сабак, катоў, птушак? Так дзейнічае грэх. Гэтае жаданне радавацца з цярпення іншага чалавека, з яго няўдачаў, з яго бедаў. Часта мы не ўмеем радавацца з поспеху іншага чалавека, а калі чуем, што некаму нешта ўдалося, крыху ёсць нейкай прыемнасці. Так дзейнічае грэх. Просім Цябе, Господі, каб мы навучыліся радавацца за іншых людзей, за іхныя поспехі, каб не бачылі задавальнення ў тым, што некаму нешта не ўдаецца. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Тымі жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Тая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Стацыя 11. Укрыжаванне Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Пан Езус, калі хадзіў па Палестыне, чыніў цуды, адным з жэстаў было, што ён дакранаўся да людзей, ускладаў на іх рукі, маліўся за іх. І сіла Божая спачывала на людзях, яны атрымоўвалі аздараўленне. І вось цяпер момант укрыжавання, рукі яго прыбітыя. Але Гасподзь на дзіва, ён абяцае Лотру, што ён будзе у Царстве Божым. Ён дае запавет Марыі і Яну. Рукі прыбітыя, Гасподзь надалей дзейнічае. У гэтай стацыі молім Цябе, Пане Езу, каб мы бачылі такую розную Тваю прысутнасць у нашым жыцці і ў гэтым свеце. Ты дзейнічаеш праз Слова Сваё, Ты дзейнічаеш праз сакрамэнты, Ты ёсць прысутны у Бібліі, Ты прысутны ў іншым чалавеку. Праз малітву, праз гэты жэст ускладання рук, Ты так па-рознаму прысутны. Дай нам бачыць веру, з верай бачыць Тваю разнастайную прысутнасць у нашым жыцці. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Стацыя 12. Езус памірае на крыжы. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Момант смерці, момант адыходу з гэтага жыцця, момант канання у духоўным свеце мае сваё значэнне. Каталіна Рівас з Калумбіі, сучасны містык нашых часоў, ёй некалі Гасподзь паказаў, што адбываецца з душой у моманце смерці, асабліва з той, которая жыла ў цяжкіх грахах. Як Гасподзь хоча даць ёй апошнюю хвіліну, момант
навяртання, як д'яблы хочуць забраць гэтую душу, адбываецца сапраўдная бітва. Все гэтыя прыватныя аб'яўленні Каталіна Рівас запісала. І такім чынам Гасподзь паказвае пра гэты важны момант адыходу з гэтага свету. Это важна, каб родныя збіраліся вакол таго, хто памірае, каб за яго маліліся. І неаднойчы быў сведкам, калі бачыў, як людзі доўга не могуць памерці, таму што трэба, каб нехта прыйшоў, маліўся, каб адбыўся момант пакаяння. Часта тыя, хто займаўся варажбой, калдаўством, магіяй, таксама доўга не могуць памерці. Магчыма, Гасподзь трымае, каб таксама ім даць нейкі шанец. Мы часта думаем, што калі людзі доўга жывуць, то гэта асаблівае благаслаўленне Божае. Не заўсёды. Часам проста Бог так доўга чакае, каб даць шанец чалавеку пакаяцца. Некаторыя медыкі распавядалі мне, веруючыя, як трэба было маліцца асабліва ў тых палатах, дзе паміралі людзі. Некаторыя бачылі гэтыя атакі д'ябальскія на людзей. Момант смерці не выпадковы. У гэтым моменце асабліва трэба маліцца за душу канаючага. Просім Цябе, Пане, памяці пра гэтую праўду. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Тымі жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Ты за нас цярпеў ад рана, Езу Христе, змілуйся над намі. Стацыя 13. Езуса здымаюць з крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Марыя атрымоўвае цела свайго сына. Канешне, па-чалавечы гэта трагедыя. Але ў гэтай стацыі хочацца разважаць пра падобныя эпізоды ў нашым жыцці, калі паміраюць блізкія, калі людзі ўпадаюць у вялікую роспач. Асабліва страшна глядзець, калі веруючыя ўпадаюць у роспач. Усё адно як бы не верылі, што жыццё пераходзіць у іншую стадыю жыцця, што пасля смерці працягваецца жыццё, ёсць жыццё вечнае. Вось гэтая роспач на пахаваннях, которые мы часта назіраем, гэта адно вялікае пытанне, ці людзі вераць у жыццё пасля смерці, у нешта вясёлае, радаснае пасля, у моц Божую. І калі сапраўды пагаварыць з людзьмі, то можна многа здзівіцца, як многа веруючых, ходзячы ў касцёл, будучы з дня ў дзень у святыні, насамрэч не асоба вераць ва воскресення, задаюць пытанне, ці будзе там нешта. У гэтай стацыі асабліва молімся для нас саміх, нашых блізкіх, аб моцнай веры у жыццё вечнае, каб мы не глядзелі на смерць як на трагедыю, каб гэта быў шлях з жыцця у жыццё. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збаў нас ад злога. Амен. Ты за нас цярпеў ад рана, Езу
Стацыя 14. Езуса кладуць у грабніцу. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Образ крижевого свою, свет откупил Ты. Момант пахавання. Можна здзіўляцца, наколькі ў чалавечай гісторыі, чалавечых цывілізацый, наколькі момант пахавання меў значэнне нават у самых прымітыўных культурах, у паганскіх культурах, старажытных, вельмі неразвітых. Як людзі разумелі, што нельга проста памерлага чалавека кінуць. Яго заўсёды неяк там з нейкімі традыцыямі, абрадамі, з нейкімі рэчамі хавалі. Так было таксама ў габрэйскай культуры. Гэтыя грабы высечаныя ў скалах. Так ёсць таксама ў нашай хрысціянскай культуры. Гэта асаблівыя месцы, дзе пахаваныя мёртвыя. Гэтае месца ёсць месцам памяці. Пане Езу, просім Цябе за гэтыя могілкі, каб сапраўды яны былі дагледжаныя, каб нашыя памерлыя не былі забытыя. Асабліва тыя месцы, дзе ёсць ананімовыя магілы, тыя месцы, дзе расстраляныя, знішчаныя людзі камуністычным рэжымам, нацыстамі, ці проста людзі бяздомныя, сацыяльныя могілкі. Каб былі гэтыя месцы дагледжаныя. Таксама просім Цябе, Пане Езу, асабліва ў гэтай стацыі, каб на гэтых месцах не дзейліся рытуалы чорнай магіі. Чамусьці яны як прыцягваюць ведзьмаў, страшныя рытуалы адбываюцца. Няхай Твае анёлы, Господзе, аберагаюць гэтыя месцы ад гэтых пракляццяў, ад гэтых страшных чорных рытуалаў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, смилуйся над нами. На заканчэнне набажэнства крыжовага шляху, паводле вучэння Касцёла, можна атрымаць адпуст, калі мы не маем прывязанасці да граху, не маем цяжкага граху, калі знаходзімся ў стане ласкі і пры малітве ў інтэнцыях святога Айца. У хвіліне цішыні падумаем, за каго можна ахвяраваць адпуст, альбо за сябе, альбо за душу нейкага памерлага. И в интенциях святого Отца молимся: Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Амен. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку, теперь и заўсёды, и на веки вечные. Амен. У имя Отца и Сына и Духа Святого.
У ім'я Айца і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Шчыра вітаю вас, дарагія браты і сёстры, ў гэты святы і радасны час рэкалекцыі, якія сёння мы распачынаем. Чаму кажу радасны? Напэўна, і для кожнага святара вялікая радасць, калі многа людзей прыходзіць з надзеяй нешта пачуць, каб распачаць жыццё наноў, каб нешта ў сваім жыцці змяніць, каб паслухаць слова, каб паспавядацца. Гэта сапраўды вялікая радасць. І вельмі важна, каб мы так паглядзелі на гэты час, што Бог дае нам вялікі шанец, вялікую магчымасць. Я з вялікай радасцю вітаю айца Александра Жарнасека, які згадзіўся прыбыць да нас, каб правесці нас праз гэты час рэкалекцый. Пэўна, большасць з нас айца Александра ведае, як аўтара шматлікіх канферэнцый, разважанні слухаем яго. Таксама многа з нас прачытала і кнігу «Памілаваныя», аўтарам якой ён з'яўляецца. Я асабіста маю такую радасць, што отец Александр праводзіў рэкалекцыі для мяне перад святарскімі пасвячэннямі. Сапраўды вельмі прыгожы час у Росіцы быў. Таму вельмі прашу таксама аб малітве і за айца Александра, і за сябе ўзаемна, каб дапамагчы Богу дакрануцца нашых сэрцаў, бо ён, напэўна, гэтага хоча. Гэтую святую імшу я цэлебрую за памерлага Пятра у 20-ю гадавіну пасля яго смерці і за Марыю, і прашу для іх вечнай радасці перад Божым абліччам. А на пачатку гэтай святой імшы перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу свяцейшую Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Усемагутны Божа, дай-ка пачышчаныя великапостным пакаяннем, з чыстаю душою маглі мы сустрэць великодныя святы. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне з кнігі быцця. Ізраіль любіў Юзефа больш за ўсіх сваіх сыноў, бо ён быў сынам народжаным у ягонай старасці, і зрабіў яму доўгую рознакаляровую вопратку. Браты ж ягоныя убачылі, што бацька іх не любіць яго больш за ўсіх братоў ягоных, і ўзненавідзелі яго так, што не маглі нават спакойна размаўляць з ім. І пайшлі браты ягоныя пасвіць статкі бацькі свайго у Сіхем,
Израиль же сказал Юзефу: «Ти не пасвяць братвы твои у Сихеме? Иди, я посылаю тебе до их». И пойшов Юзеф со своими братами, и знайшоў их у Датаине. Яны убачили его здалёк, и перш чым ён наблизіўся до их, змовіліся забіць яго. Яны гаварылі адзін аднаму: «Вось ідзе той, які бачыць сны. Хадземце цяпер і заб'ем яго, і кінем яго у якую-небудзь яму, і скажам: дзікі звер з'еў яго. Тады паглядзім, што будзе з ягонымі снамі». Калі пачуў гэта Рубен, выратаваў яго з рук іхніх, кажучы: «Не будзем губіць жыцця ягонага». І сказаў ім Рубен: «Не пралівайце крыві, але кіньце яго ў гэту яму, што ў пустыне, і не падымайце на яго сваіх рук». А сказаў гэта таму, што хацеў выратаваць яго з рук іхніх і вярнуць ягонаму бацьку. Калі ж Юзеф прыйшоў да сваіх братоў, яны знялі з Юзефа шаты, разнакаляровую вопратку, якая была на ім, пасля схапілі яго і кінулі ў яму. Яма ж была пустая, і ў ёй не было вады. Пасля селі з'есці хлеба, і, падняўшы вочы свае, убачылі караван ізмаэлітаў, якія ішлі з Гілеаду, і вярблюдаў іхніх, якія неслі жывіцу, бальзам і ладам. Ішлі яны ў Егіпет. Тады сказаў Юда братам сваім: «Якая карысць нам, калі мы заб'ём брата свайго і схаваем ягоную кроў? Хадземце, прададзім яго ізмаэлітам, і не будзем падымаць на яго сваіх рук, бо гэта брат наш і наша цела». І браты паслухаліся яго. Калі мадыянскія купцы праходзілі побач, яны выцягнулі Юзефа з ямы і прадалі яго ізмаэлітам за 20 срэбранікаў, а тыя павялі Юзефа ў Егіпет. Гэта Слова Божае. Памятайце пра цуды, якія Пан учыніў. Памятайце пра цуды, якія Пан учыніў. Пан выклікаў голад на зямлі і знішчыў увесь хлеб, паслаў перад імі чалавека, Юзефа, якога прадалі ў няволю. Памятайце пра цуды, якія Пан учыніў. Кайданамі сціснулі ягоныя ногі, жалезам скавалі ягоную душу, пакуль не збылося ягонае слова, ачысціла яго слова Пана. Памятайце пра цуды, якія Пан учыніў. Паслаў кароль, і адпусцілі яго, вызваліў яго валадар народа, паставіў яго гаспадаром свайго дому, кіраўніком усёй сваёй маёмасці. Памятайце пра цуды,
кожны, хто вірыць у яго, меў жыццё вечнае. Хвала табе, Слова Божае. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Слава Тобі, Пане. У той час Єзус сказав першосвятарам і старейшинам народа: «Паслухайте іншую прыпавесць. Быў адзін гаспадар дому, які пасадзіў вінаграднік, абнёс яго агароджаю, вычасаў у ім давіла, пабудаваў вежу і, аддаўшы яго вінаградарам, адышоў. Калі ж наблізіўся час збіраць ураджай, ён паслаў слугаў сваіх да вінаградараў, каб забраць плады свае. А вінаградары, схапіўшы слугаў ягоных, аднаго пабілі, другога забілі, а іншага закідалі камянямі. Ён зноў паслаў яшчэ больш слугаў, і з імі учынілі тое самае. Урэшце ён паслаў да іх свайго сына, кажучы: «Пасаромеюцца сына майго». Але вінаградары, убачыўшы сына ягонага, сказалі адзін аднаму: «Гэта спадкаемца. Хадземце, заб'ём яго і завалодаем спадчынай ягонай». І, схапіўшы яго, выкінулі з вінаградніку і забілі. Калі ж прыйдзе гаспадар вінаградніку, што зробіць ён з гэтымі вінаградарамі? Кажуць яму: «Злодзей гэтых пакарае ліхою смерцю, а вінаграднік аддасць іншым вінаградарам, якія будуць аддаваць яму плады ў адпаведны час». Езус кажа ім: «Няўжо ж вы ніколі не чыталі ў Пісаннях? Той камень, які адкінулі будаўнікі, стаўся галавой вугла. Праз Пана гэта сталася і дзіўнае ў вачах нашых. Таму кажу вам, што адымецца ў вас валадарства Божае і дадзена будзе народу, які прынясе плады яго». Калі першасвятары і фарысеі пачулі ягоныя прыпавесці, зразумелі, што ён гаворыць пра іх, і намагаліся схапіць яго, але баяліся людзей, бо тыя лічылі яго прарокам. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Похваленный Иисус Христос. Распачинаем наши с вами реколекции великопостные. Про что будем разважать? Будем разважать про сердце. Можно сказать, займемся с вами делами сердечными. Калі гэтую тему пачуў ваш пробаш, здам як стеклатару, ён кажа: «У нас дэкарацыя сэрца, спінаплекса, вот гэта». Кажа, это вялікі знак, не ведаю, ну, але можа быць. Нетыповая трошку для мяне тэма, зазвычай пра іншае гавару, нетыповая, таму што няпростая тэма. Перш за ўсё, у чым яе складанасць? У тым, што ёсць разуменне духоўнае сэрца, біблійнае разуменне сэрца, а ёсць тыпова светскае. І тое, што мы чуем, гэта, як правіла, светскае. Што такое сэрца, да, вот у светскім разуменні? Гэта закаханне, гэта разбітае сэрца, пакрыўджанае, маркотнае, это эмоцыі нашыя. Я ад доўгага часу ўжо, як езджу па розных рэкалекцыях, шмат часу праводжу ў машыне. Калі гэта магчыма і я не засыпаю, я ні за што не слухаю радыё. Ёсць свае прычыны, а раней слухаў. І слухаў, і мяне злавала і раздражняла гэтае радыё. Таму што большасць каналаў, которые ўключаеш, вот слухаць нашыя радыёстанцыі, асабліва такія рускамоўныя каналы, матыў песняў там вельмі просты.
Я цябе полюбіў, а ты мяне кінула. Альбо наадварот. І збольшага ўсё тое самае. Таму я вялікі паклоннік рока. Там хаця б пра нешта другое спяваюць. Хоць нейкія матывы іншыя ёсць. І гэта светскае разуменне сэрца. Вот эта вот павярхоўнасць такая, да, мы кажам, што сэрцу не загадаеш, да, это вот яно вот прыйшло такія сімпатыі, любоў, закаханне, прыйшло, адышло, там нейкія раны паяўляюцца. Яшчэ чыста светскае разуменне для мяне такое ўвогуле страшнае. Слава Богу, у Росіцы жывуць цяпер там мала людзей, ніхто такога не гаворыць. Раней мяне это страшна раздражняла, калі я чуў, ну, главное ж Бога мець у сэрцы. Я помню, некалі адзін такі малады мужчына, нешта я стаў пытацца пра яго адносіны з Господам. І он мне сказаў, я ж запомніў даслоўна, што ён мне сказаў. Кажа, ксёндз, ну мы же современные люди. Ну вы же понимаете, что самое главное Бога иметь в сердце. Вот калі спытацца у такого человека, вот что гэта значыць, да, вот расскажи мне про твоего Бога в сердце. Я про своего расскажу. Я ему поверу, я веру слову ягонаму. Я про своего расскажу, а вот твой у сердце, он кто такі? Ничего там нема, не дурыце галаву. Дык вось у чым парадокс, што вот это светскае разуменне, да, вот такой вот павярхоўнасці, а біблійнае разуменне, такое духоўнае, оно зусім іншае. Напрыклад, калі да пана Езуса прыходзяць з пытаннем, якая запаведь найбольшая. Першы момант цікава, што пан Езус не спужаўся гэтага пытання, бо добра падумаў, што ну якая найбольшая. Усе яны важныя. А пан Езус не разгубіўся, ён кажа пра найбольшую запаведь, пра самую фундаментальную. Цікава, вот, каб мы яе пачулі ў Духу Святым. Найбольшая запаведь – гэта «Полюбі Пана Бога твайго усім сэрцам тваім, всім розумам і ўсёй душою». І гэта важней, чым мы будзем выконваць правілы, святкаваць нашыя Пасхі, Божае нараджэнне, дэкарацыі, традыцыі нашыя, важней, чым ружанцы, важней, чым нават вернасць нядзельнай святой імшы. Это важней, чым тэма блуда і ўсяго астальнога. Полюбі ад усяго сэрца. Вот это фундамент. Не будзе гэтага фундамента, не будзе нічога іншага. Это будзе картачны домик, які разляціцца. Вот першае мяне ўражвае, вот, што Езус пацвярджае, што гэта самае галоўнае. Ну і цяпер полюбі Бога твайго ўсім сэрцам. Як это полюбі? А мы кажам, сэрцу не загадаеш. А тут, оказывается, загадать можно. Полюби, гэта наказ. А тому, что это розныя паняцці. Светское и духовное – это розныя рэчы. Калі ў светскім разуменні сэрца, вось гэтае такое попсовае, это ў нейкім сэнсе такое, ну, душевное, это эмоцыйнае, это звязано с подсвядомасцю, назовем это так. Вот это не ад нас, вот прыйшло закаханне, сімпатыя, прыйшла, адышла. Это як бы не наш выбор, то сэрца духоўнае – гэта наш выбор. Полюбі – это твой выбор, это твоё рашэнне. Сэрца, такая у мяне фраза, ёсць вельмі класная. Да нашага сэрца яшчэ трэба дакапацца. Яно не ляжыць на паверхні. Вот эмоцыі – гэта на паверхні, это рэакцыя нашага арганізма, псіхікі. А да такога сэрца, вот такога глыбокага, да яго трэба дакапацца. Томас Мертон, такі амерыканскі трапіст, публіцыст, у адной са сваіх кніг напісаў, я ў захапленні быў ад гэтага яго выказвання. Томас Мертон напісаў, што нашае сэрца, яно скрыта пад агромным слоем павярхоўнасці. Вельмі класна. І гэта павярхоўнасць, яна розная. Таксама наша рэлігійнасць у нейкім сэнсе, традыцыя. У нас шмат у жыцці поўна павярхоўнасці. Цікава, што мы нават часта не ведаем, хто мы такія. Мы самі сябе назваць не можам. Вот хто ты такі? Бо мы часта так жывём гэтай павярхоўнасцю. Каб пазнаць сэрца, трэба пачаць раскапываць. Трэба дакапацца от да гэтага сэрца. Таму што яно ў глыбіні, яно ўнутры. Гэтае сэрца,
яно непазнанае часта намі, мы самі не ведаем. Гэтае сэрца непазнанае іншымі людзьмі, яны паняцця не маюць пра нашае сэрца. І мы іншых сэрцаў не ведаем, менавіта таму Бог забараняе судзіць, асуджаць іншых, бо мы толькі факт граху маем, не ведаем сэрцаў людзей. Трошку далей будзем разважаць парадаксальна, што нават блізкіх нашых сэрцаў не ведаем. У сем'ях, з кім жывём разам, мы іх нават сэрцаў не ведаем. Зрэшты, як самі сябе да канца не ведаем, дык што там іншыя. Маё такое асабістае акрэсленне ўжо трошку, можа, і гадамі з гэтай тэматыкай, калі зразумеў, наколькі яна важная, адначасна, наколькі злуе на мяне, наколькі важная. Я много разоў чуў, як часам так пабожна казалі, пазнай, што Бог гаворыць у сэрцы тваім, прыслухайся. Што там прыслухаешся? Да нічого там не чуваць асоба. Я думаў, як гэта пазнай. А пасля зразумеў, насколькі гэтая тэма важна. Насколькі трэба раскапываць гэтую павярхоўнасць нашу, каб сапраўды нешта там пазнаць. Дык вось, маё акрэсленне сэрца. Сэрца это і ёсць я. Калі сказаць, хто я такі, трэба казаць пра маё сэрца. Таму што мой розум, інтэлект – это частка мяне. Эмоцыі таксама, цела маё – это ўсяго толькі частка. А я такое самае фундаментальнае, самае глыбокае. Это і ёсць сэрца. І ў гэтым сэрцы, чаму многім таксама неахвота нават гэтай тэмай разбірацца, таму што, калі пазнаваць нашае сэрца, то там не толькі золата схаванае. Грэх таксама ў сэрцы ляжыць. Калі мы пазнаём самі сябе, мы можам адкрыць, што мы далёка не лапанькі, як здавалася. А часам, наадварот, адкрыем благародства. І цікава, па маіх сціплых назіраннях, што людзям страшна адкрываць, як грэх у сваім сэрцы, нешта непрыемнае, але таксама благородство Божие таксама страшнаватенька адкрываць. Некаторыя да гэтага не гатовыя. Да этой ідэі Божай, которую Господь укладвае ў сэрцы нашае. Сказаў бы так, што ў гэтым сэрцы, чаму это важна ўвогуле разбірацца, гэта замысел Божы, кім мы павінны быць, там ДНК нашая скрыта, у замысле Божым. Трошку будем про это разважаць. Цяжка нам раскапывать гэтыя слоі павярхоўнасці, невядома нават за што ўзяцца, як это рабіць, і Господь міласцівы. Ён памагае тым, хто хоць трошку гэта хоча, ён памагае. Як Господь это робіць? Мы этот працэс называем испытание сэрца. Бог выпрабоўвае. Сэрца, каб мы зразумелі яшчэ, пра што ідзе размова, ёсць такое слово намеры. Ужо трошку нам будзе больш магчыма зразумела. Што ёсць знешнія нашыя дзеянні, а ёсць намеры, яны скрытыя. Напрыклад, у кантэксце паста, у 6 раздзеле Евангелія ад Матвея, пан Езус, гаворачы пра гэтыя традыцыйныя нашыя практыкі вялікага паста, пра пост, малітву і міластыню, ён гаворыць, не будзьце такімі, як фарысеі. Ён называе іх крывадушнікамі. Вельмі класнае рускае слово лицемеры. Хто такія лицемеры? Это той, хто мерыць лица, это актёр. Ён маску апранае. Пан Езус кажа, не будьце такімі, бо яны даюць міластыню, а думаюць пра іншае. Бо яны пасцяцца, а на самой справе намеры іхныя зусім іншыя. І пан Езус кажа, мне такі цырк не патрэбны. І Бог са сваёй міласцю, калі мы хоць трошку зацікаўленыя гэтай тэмай, я пераканаўся, што калі зацікаўленасці няма, Бог нікога на сілу не пераконвае, не паказвае праўду пра нас на сілу. Калі ёсць зацікаўленасць хоць трошку, пазнаванне нейкай праўды пра сябе, добрай, нядобрай, і гэтых пошукаў у сэрцы, таму што там жа ж Бог гаворыць, перш за ўсё, якраз такі. Тады Господь паказвае нам нашыя скрытыя намеры, выпрабоўвае сэрца нашае. Для чаго выпрабоўвае?
не для таго, каб яму самому паглядзець, хто мы такія. Ён і так это дакладна ведае ўсё. Ён выпрабоўвае, каб мы самі зразумелі, хто мы такія. Найчасцей праўду пра нашае сэрца, вось гэты момант выпрабавання паказваюць крытычныя сітуацыі, калі мы да іх не гатовыя. У мяне некалькі такіх гісторый было, чамусьці раніцай не ўзгадаў гэтага, зараз узгадаў. Адзін з такіх эпізодаў, калі сам сабе здзівіўся, калі аднойчы ноччу блізкі мне чалавек патэлефанаваў, я зразумеў, што ў чалавека бяда, не буду апісваць, што такое. Тады я служыў у Мінску. Гэта было 2 гадзіны начы. Я проста зразумеў, што трэба проста без пытанняў падымацца ехаць туды. І я ўстаў, апранаю сутанну, я жыў са сваім сабратам у святарстве. Ён у мяне пытаецца: ты куды? Я проста кажу: па справах. Як ні ў чым не бывала, ў 2 гадзіны начы. Да, у сутанне, вызываю таксі, еду. Там страшно было. А для ты едзеш, там няма ніякага страху. Ты едзеш. Гэта было выпрабаванне. Каб я аналізаваў тое, што мяне чакае, куды я еду, я б не паехаў бы. А сэрца, яно ўсё адно як само неяк. Раз, крытычная сітуацыя, і ты раз неяк по-другому рэагуеш. А часам адрэагуеш як трус, як падлец. Так усплываюць нашыя сэрцы. Так мы пазнаём праўду пра сябе, скрытую. І Бог выпрабоўвае. Бог выпрабоўвае сваіх праведнікаў. Мы чытаем пра Абрагама. Даслоўна там так напісана, што ў апошнія дні пасля Гасподзь выпрабоўваў Абрагама. І ён кажа яму скласці ў ахвяру Ісаака. Бог ведае, хто такі Абрагам. Што это чалавек з вялікай літары. Але Абрагаму самому трэба прайсці этот момант. Да, это ўсё адно як чарговы ўзровень, который ён павінен будзе падняцца. Бог выпрабоўвае Йова. Дзіўная гісторыя па намове д'ябла, але ўсё адно Бог выпрабоўвае гэтага чалавека. Да, гучыць гэты матыў: лёгка славіць Бога, калі ў цябе ўсё добра. А калі не будзе добра? Будзеш ты славіць яго ці не? Аддасі славу Богу ці не, калі ўсё будзе не так? І Бог дазваляе, каб прыйшлі выпрабаванні на Йова. Адна з маіх любімых малітваў, прачытаю вам яе, это з кнігі прарока Авакума. Я часта ёй малюся пры нейкай нагодзе, пры малітве праслаўлення. Некалі я пачуў, нават не столькі ў самой кнізе, адну песню некалі пачуў, дзе гучала гэтая малітва. Я проста быў у захапленні. Бо хоць бы дрэва фігавая не расквітнела, і не было ўраджаю ў вінаградніку, хоць бы не ўрадзіла аліўка, і поле не дало, што есці, хоць бы зніклі авечкі з абораў, і не засталося валоў у хлявах, але і тады я буду радавацца ў Господе, буду цешыцца ў Богу збаўлення майго. Господ, Господ, сіла моя, і Ён зробіць ногі мае, як у аленя, і на вышыні мае узвядзе мяне. Як моліцца прарок Авакум? Нават калі нічога не будзе, авечкі падохнуць, голад будзе, галадуха, ўсё пашло не так, як трэба. Я ўсё адно аддам славу яму, я буду пакланяцца, я буду радавацца. І так правяраецца сэрца нашае. Цікава ў кнізе Другазаконня. Добры матыў нам Вялікага паста, мы ўзгадваем гэты перыяд вандравання ізраільскага народа праз пустыню. І мы чытаем у 8 раздзеле кнігі Другазаконня. Памятай увесь шлях, якім вёў цябе Господ Бог твой, 40 гадоў праз пустыню, каб змяніць цябе і выпрабаваць цябе, і даведацца, што ў сэрцы тваім. Ці будзеш ты захоўваць прыказанні ягоныя ці не? Ён выпрабоўваў цябе голадам, карміў цябе маннай, якой не ведаў ты, ні твае бацькі. Адзенне тваё не нішчэла, нага твая не пухла ў гэтых 40 гадоў, дык зразумею сэрцы тваім, што як бацька выхоўвае сына свайго, так Господ Бог твой выхоўвае цябе.
Наіўна думаць, што гэтая вандроўка ізраільскага народа праз пустыню гэта было проста прайсці з пункта А ў пункт Б. Ёсць розныя версіі, дзе яны вандравалі. Адны кажуць, што гэта быў Сінайскі паўвостраў, другія кажуць, што Аравійская пустыня. Але дзе б яны не вандравалі, 40 гадоў это нереальна там таўчыся. За 40 гадоў можна ўсю планету абляцець, а можа і пара разоў. Таму што задача была не прыйсці з пункта А ў пункт Б. Задача была стаць народам выбраным. Некаторыя кажуць, што з Егіпта не выйшаў народ выбраны. З Егіпта выйшлі усе людзі бурклівыя, недовольныя фараонам. Яны шукалі светлай будучыні. А на пустыні павінны былі стаць народам выбраным. А для гэтага трэба было прайсці гэтыя ўсе выпрабаванні. Нечаму навучыцца, пазнаць праўду пра саміх сябе. І так Гасподзь выхоўвае. Дзіўна, канешне, пра ўсё гэта дзела разважаць, але у мірныя часы мы праўду пра сябе не пазнаём. Мы пазнаём праўду пра сябе ў крытычныя часы. І такія страшныя часы, як вайна, это рэальна вялікае зло. Адзін чалавек мне трапна скаментаваў і падпісваюся пад гэтымі словамі, што вайна гэта не барацьба 2-3 чалавек ці пары дзесяткаў. Гэта вынік граху, у которым жывуць цэлыя народы, нацыі. Гэта не вярхушка ваюе. І вайна это страшная рэч, пажынаем плады грахоўнасці, бязбожаства, рэальна так ёсць в прынцыпе з усімі войнамі, у прынцыпе. Але што гэты крытычны момант, што ён робіць? Вайна нараджае герояў і падліцоў. Крытычны момант, нехта быў звычайным чалавекам, аказваецца, ён герой. Яго так справакавала гэта сітуацыя. Некая мужнасць выйшла, благародства. А нехта быў гадзёнашам, а скацініўся ўвогуле невядома як. Ковід падобныя рэчы рабіў. Мне часам медыкі расказвалі, як штучна трымалі чырвоныя зоны, каб не паменшыць надбаўкі фінансавыя. Як частка ўрачоў была зацікаўленая, каб быў ковід. Нехта так аскацініўся. А нехта рэальна рызыкаваў сваім жыццём, паўміралі людзі, ахвярна служачы. І такія крытычныя сітуацыі, у которые Гасподзь нас уводзіць у гэты крызіс, выводзячы з цяплічных умоваў, яны паказваюць праўду, хто мы такія. Гэта называецца выпрабаванне сэрца. У апакаліпсе ёсць такі тэкст, калі Бог кажа адной супольнасці раннехрысціянскай касцёлу: раю табе набыць золата, ачышчанае ў агні. Яйцы касцёла каментавалі, што гэта за золата, ачышчанае ў агні. Это вера, которая прайшла праз выпрабаванні. Без гэтых крытычных момантаў мы рэальна не ведаем, хто мы такія. Яшчэ адзін тэкст такі цікавы. Это 139 псальм. Это молитва цара Давіда. Ён пачынаецца словамі: Господи, Ты даследаваў мяне і ведаеш мяне. Ты ведаеш, калі я сядаю і калі ўстаю. Разумееш думку маю здалёк, сцежку маю, і ляжанне маё ты спазнаў, і ўсе шляхі мае табе вядомыя, бо няма яшчэ слова на языку маім, а ты, Господи, ведаеш усё. І сканчваецца псальм словамі: Даследуй мяне, Божа, і спазнай сэрца маё. Выпрабуй мяне і спазнай думкі мае, і паглядзі, ці не на гаротным я шляху, і шляхам вечнасці вядзі мяне. І гэтымі словамі псальм сканчваецца. Так моліцца цар Давід. Хто такі цар Давід? Памазанік Божы, выбраны, асаблівы. Будзем яшчэ звяртацца да яго. Менавіта за сэрца Бог яго выбірае, менавіта за сэрца. Это далёка не выпадковы чалавек. Але ў ягоным жыцці здарыўся грэх, который не павінен быў здарыцца. Блуд.
Ён зграшыў з жанчынай, это была чужая жонка. І гэта быў не адзін грэх, это быў цэлы комплекс грахоў, цяжкіх, страшных. У прынцыпе, ён забіў яе мужа, чужымі рукамі, падставіў палкаводца Юава, там загінулі людзі, там грахоў маса была, цяжкіх грахоў. І вось после гэтага ўсяго Давід пачынае разумець, што ён не ведае, хто ён такі. І таму ён моліцца так: Господи, ты ведаеш усё, ты ведаеш мае думкі, ты ведаеш, што я буду рабіць, хто я такі, ты ведаеш, але ты выпрабуй мяне. Ты, калі ласка, так зрабі, каб мне пазнаць увогуле, ці хто я такі, ці на нармальнай дарозе іду. Я сам у гэтым не разбяруся. Я не магу. І яшчэ адзін тэкст, калі ўжо вас мучаць, то мучаць. Апошні тэкст вельмі класны. Знаете, увогуле так дзіўна, так ёсць. Господь добры, канешне. Я хоць і Біблію чытаўшы, і там даследаваў па-свойму, вось чамусьці гэты тэкст, который зараз прачытаю, я ніколі не звяртаў на яго ўвагу, на сур'ёзнасць гэтага тэксту. І я яго ўпершыню пачуў, да свайго сораму, будучы святаром, пачуў ад аднаго зэка, крымінальнага чалавека, который сядзеў на крытай турме, такі даволі небяспечны, па сённяшні дзень ён не асоба благаполучны, але ён веруючы, ён пакаяўся, ён з Господам, насколькі гэта для яго магчыма. І вот там, недзе седзячы ў турме, такія цяжкія часы, ў ліхія 90-е, ён адчуў натхненне, што трэба пайсці на блатную хату, там, дзе сядзіць самая глава крымінальнай сістэмы беларускай, вор в законе. І ён прыйшоў да яго з гэтым словам і кажа: Саша, я табе хочу сказаць вот это слово, то, што гаворыць Господь. Я калі это пачуў, такі кажу: і што такога вялікага? Ён кажа: такі на мяне зарэзаць маглі, калі б Саша не понравилось, што я яму сказаў. І ён з якім словам да яго прыйшоў? З прарока Ераміі, 17 глава. І Господь кажа, цікава, учора было ў літургіі гэтае слово, і Господь кажа: пракляты кожны, хто знадзеецца на чалавека, а ад Господа адварочвае сэрца сваё. Вот это першы момант. Что такое прокляття? В нашем разумении это калі ведьмы робят шуры-муры. Это страшные рэчы, да, люди пакутуюць ад гэтага. Мы гэтага боимся, і зрэшта слушна. Что Бог называе прокляттем? Калі мы так спадзяёмся на іншага чалавека, на ксяндза нават, на блізкіх, што ў выніку сэрца нашае адвярнулася ад таго, хто стварыў гэты мір. І Бог кажа: вот это прокляття. Вот это страх, вот это жуть. І што яшчэ далей, кажа Ерамія: сэрца чалавека больш здрадлівае, чым усё астатняе, і невылечнае, хто спазнае яго. Я, Господ, даследую сэрца і выпрабоўваю ныркі, каб узнагародзіць кожнаму паводле шляхоў ягоных і паводле пладоў учынкаў ягоных. У нас няма рэсурсаў чалавечых сур'ёзна даследаваць сэрца нашае. У нас ёсць жаданне, у лепшым выпадку, намеры. Мы, праўда, пра сябе не пазнаем, я таксама. Сэрца здрадлівае, там невядома, што ў тым сэрцы. І Бог яго здольны даследаваць. Да, вот ён сам зацікаўлены. Калі мы пазнаём грэх нашага сэрца, бяду пазнаём, непрыемныя рэчы, это ўвогуле не трагедыя. Это вельмі класны момант, таму што мы можам з гэтым прыйсці да Господа, пакаяцца, назваць рэчы сваімі імёнамі і не жыць у ілюзіях. Это вельмі класны момант. Калі мне Господь паказваў мае грахі, у мяне былі прэтэнзіі праз іншых людзей, калі паказваў, я казаў Господу: чаму ты мне напрамую не можаш паказаць? Пасля я разумеў, ён мной займаецца, это супер, это класна. Калі б ён мной не займаўся, ён бы сказаў: жыві ты, Саня, як хочаш, рабі, што хочаш, не дуры мне галаву.
И мы вот так вот думаем, что когда мы вот так вот живем спокойно, в тепличных умовах, ничего не деется, нам здаецца, что это самое классное. Ничего классного в этом нема. Калі Господь нами займаецца, пачынаецца такая шарпаніна. Жыццё духоўнае – это такая шарпаніна, такая колотня. Это нормальная рэч. И Господь зацікаўлены даследаваць сэрца. Калі мы познаем правду про наше сердце, это не трагедия. Есть шанец просить милости Божией об очищении. Так робить Давид. И он познал массу страшных грехов. Да. И это не отвело его от Господа. Это не катастрофа. Коли мы познаем сердце свое. Ну и может апошні такая думка, такі вобраз. Чаму так важно познавать сердце? Бо это, калі это не светское разуменне сердца, про что я казаў на пачатку, а сапраўды духовное, то якраз таки з Господом усур'ёз мы ў сердце сустракаемся. Не праз форму культа, не праз веды, нават біблійныя, а якраз таки ў сердце, у раскаянном сердце, где называем рэчы своими именами. Я б сказал бы так, что сердце это правда, это некая идея Бога. И оно вложенное, мы не повторные. Бог не хочет, как мы были массой, будем далее про это разважать. Бог хочет, как мы ценили индивидуальность некую. И вот это есть все в сердце. Пачуў некалі такую фразу, я ў яе быў захапленне от этой фразы, что в нашем сердце скрыта память про рай страчаны. И гэтая память проявляется в том, что приходит тоска, сум. Например, у тебя все добро, семья, работа, все вложилось, да, а тебе все одно вот нешта як, ну нечего не хапая. Все одно як гэты свет, он не может задоволить тебе, вот эта пустота сердца. Нехта кажа, это память про Царство Божие. Цікава, что послание до Габрэяў кажа, что Абрагам так и не знайшоў землю обецаную, потому что нема ее тут. Потому что айчына нашая на небесах, да, и вот отсюль эта духовная тоска нараджается, да, это память про той дом, который мы покинули. И это сердце, это не розум, это не эмоции. Тому так важно познавать сердце наше. Аминь. Да Бога Отца, які для нашага збаўлення спаслаў на свет свайго мілаванага Сына, узнясём нашыя супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён пастаянна ўзрастаў у святасці і пашыраўся ва ўсім свеце. Цябе просім. Молімся за новыя пакліканні да Божай службы, каб ва ўсім свеце абвяшчалася Евангелие. Цябе просім. Молімся за людзей, якіх мы калісьці пакрыўдзілі або далі ім дрэнны прыклад, каб яны былі здольныя прабачыць нам. Цябе просім. Молімся за людзей, якія сумняваюцца ў веры, каб у Хрысце яны атрымалі прабачэнне і радасць вечнага жыцця. Цябе просім. Помолімся за ўсіх нас, за нашу парафію, за айца Александра, каб гэтае слово, якое гучыць, каб мы маглі ўспрыняць сваім сэрцам, каб маглі адкрыць праўду пра тое, кім ёсць Бог і кім ёсць я. Цябе просім. Помолімся за наших памерлых, за Пятра, Марыю, таксама за Аляксея, які сёння адышоў у вечнасць, каб абмытыя крывёй Хрыста маглі ўвайсці ў радасць неба. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы былі адкрытыя для добра і справядлівасці. Цябе просім. Выслухай, Боже, нашыя малітвы і сваёй ласкай асвятлі цемру нашага сэрца. Праз Хрыста, Пана нашага.
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. На прославление и хвалу имя Своего, так само на корысть нам. Милосердный Боже, нехай ласка Твоя да поможет нам жить поводле Твоей воли, каб годно могли мы складать гэтую святую ахвяру праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану, Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты пажадаў, каб мы сваім устрыманнем утаймоўвалі нашую пыху і, адкрываючы нашыя сэрцы на патрэбы бедных, дзяліліся з імі хлебам і такім чынам наследавалі Тваю дабрыню і ласкавасць. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, у один голос ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, не боися прав, полная хвалы Твоей, осанна на вершинях, благословленный той, кто приходит у имя Сапраўды, Божа, Ты святы, і ад пачатку свету заўсёды нас атуляў сваёй любоўю, каб мы былі святымі, як і Ты святы. Узглянь, просім, на дары свайго народа і асвяці іх моцаю Духа Твайго, каб яны сталіся целам і крывёю Твайго умілаванага Сына Езуса Хрыста, у якім і мы з'яўляемся Тваімі дзецьмі. Калісьці загубленыя грахом мы не маглі наблізіцца да Цябе, але Ты полюбіў нас такою бязмежнаю любоўю, што Сын Твой, адзіны праведны, аддаў сябе на смерць за нас грэшных і не пагрэбаваў быць прыбітым да дрэва крыжа. Ён перш чым распасцёр свае рукі паміж небам і зямлёю, як знак Твайго вечнага запавету, пажадаў адзначыць са сваімі вучнямі Пасху. Калі ж разам спажывалі вячэру, ён узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры, ведаючы, што праліўшы сваю кроў на крыжы, ён паяднае ўсё ў сабе, узяў келіх, напоўнены віном, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем Твою благодать, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего прихода. Верны і міласэрны Божа, успамінаючы смерць і ўваскрасенне Твайго Сына Езуса Хрыста, які з'яўляецца нашай Пасхай і сапраўдным супакоем,
а таксама чакаючы яго бласлаўлёнага прыйсця ў хвале, складаем табе гэтую ахвяру, якая дае людзям паяднанне з табою. Узглянь спагадна, найласкавейшы Ойча, на ўсіх, каго ты яднаеш з сабою ў ахвяры твайго сына, і ўчыні, каб тыя, хто спажывае адзін хлеб і п'е з аднаго келіха, моцаю Духа Святога былі сабраныя ў адно цела у Хрысце, які знішчае ўсе падзелы. Захавай нас ласкава у еднасці душаў і сэрцаў з папам нашым Францішкам і біскупам нашым Юзафам. Падтрымлівай нас, каб мы разам чакалі прыйсця твайго валадарства, аж да хвіліны, калі станем перад табою у тваім нябесным доме, святыя між святых, разам з найсвяцейшай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, а таксама памерлымі братамі нашымі, якіх пакорна даручаем тваёй міласэрнасці. Тады ж, вызваленыя нарэшце ад тлену смерці, стаўшы новым стварэннем, мы з радасцю будзем спяваць табе песню падзякі праз Хрыста, які жыве навекі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прийди владарство Твоё, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы, згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана, няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце бліжняму знак супакою. Боже,
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, каб ты жы толькі слова, і будзе аздароўлена душа. Бог полюбіў нас і паслаў Сына Свайго на уміласціўленне за грахі нашы.
Помолимся. Пане наш Божа, у найсвятейшым сакраменце мы атрымалі задатак вечнага збаўлення. Дапамажы нам так настойліва да яго імкнуцца, каб дасягнуць яго праз Христа Пана нашага. Шчыра вам дзякуй за прысутнасць у гэтым першым дні рэкалекцыі. У мяне ёсць 3 аб'явы. Першая такая, што заўтра рэкалекцыі, канешне ж, працягваюцца, і расклад святых імшаў такі, што яны будуць у 8:00, у 10:00 і о 18:00. Вось, можна выбраць. Таксама прыгадаю пры гэтай аб'яве, што о 10:00 запрашаем тых, хто можа, на такую талаку, каб падгрэбсці нашу траўку, якая ўжо пачынае расці, і каб яна расла прыгожа і хораша, то вельмі будзем удзячныя за дапамогу. Вядома, што гэта ў днях рэкалекцыі, але звычайна пасля альбо перад фізічным трудом, альбо пасля лепш духоўныя таксама рэчы ўспрымаюцца. Таму вось ёсць штосьці для душы і таксама для цела. Другая аб'ява такая, што наш отец Александр, ён прыехаў са Словам Божым, але таксама і са справай сваіх рук. Вось ён таксама робіць абразы на дрэве спосабам дэкупаж. Вось такія розныя прыгожыя. Можна таксама паглядзець, вось таксама прывёз, можна ў краме паглядзець. Калі камусьці спадабаецца, то можна таксама такі абраз набыць. Таксама кнігі вельмі такія ценныя, каштоўныя. Многія з нас чыталі кнігу «Памілаваныя» пра дзеянне Бога, таксама сведчанне святарскае айца Александра. Хто не чытаў, заахвочваем прачытаць. Ёсць таксама кніга «Езус жыве». Гэта пра дзеянне Бога у адарацыі, у яго аздараўленчае дзеянне, якую отец Александр таксама удзельнічаў у перакладзе. Таксама кніга пра расійскіх мучанікаў «Будь воля твоя». Заахвочваем таксама пазнаёміцца з такімі вось пазіцыямі. А трэцяя аб'ява такая, што сёння, таксама пасля імшы, вось будзе лекцыя з цыклу «Век жыві, век вучыся». О 19:00 будзе такая лекцыя на тэму «Пасхальны дэкор, упрыгожванне на шпажцы для куліча». Хто хацеў бы такі навык у сабе узмоцніць, можна застацца на гэтую таксама лекцыю ў класе. Прыміце Божае благословенне. Пан з вами. Добры Божа, дай твайму народу здароўе душы і цела, каб аддана здзяйсняючы добрыя ўчынкі, мы заўсёды знаходзіліся пад тваёй абаронай. Праз Хрыста, Пана нашага. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Яшчэ дадам, што у 11:30 крыжовы шлях для дзяцей і бацькоў будзе, як звычайна, його таксама отец Александр прывядзе. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, праз пакусаў і пастаць Бога. Будь нам абаронен, князь любой стране небесного, моцай